вось ізноў мядзведзік сплюшу, калыханку вам пяе. Я мядзведзік, аб лавушак вушкі мяккія мае, аб лавушак рады зноў. Будь здароў, прывітаць малых сяброў. Аб лавушак рады зноў. Будь здароў, прывітаць старых сяброў. Цудоўная пара зіма. Можна ляпіць снегавіка, ездзіць на лыжах і санках, гуляць у снежкі. Можна яшчэ шмат чаго прыдумаць. Толькі каб з надвор'ем пашчасціла. Пашчасціць, пашчасціць, крычаў зайчык. Ой, пакоўзаемся. А што гэта ў цябе? Ты на гэтым паедзеш? Што ты, абразіўся зайчык. Гэта бочка з капустай. На абед. Гэгэй, лялькі, едзем коўзацца. Не трэба так крычаць, мы даўно гатовыя. Гатовыя? Засмяяўся зайчык. А куды мы едзем? На шпацыр ці на баль? Мы дамаўляліся на шпацыр, але калі вы не хочаце, мы можам не ехаць, абразіліся лялькі. Хочам, хочам, але апраніцеся як трэба, у цёплыя шапкі, боты і ўсё такое. Ну, калі вы сапраўды хочаце, мы апранемся. О, добра, што з заплечнікам нічога не здарылася. Божухна, што ў цябе тут? У мяне да нічога, абед на адну персону, сціпла адказаў парсючок. Ні за што, я вас не пушчу, вы занадта малыя, зваліцеся ў снег па вушы, і ніхто вас не знойдзе. Не турбуйцеся, яны ж паедуць са мной і маімі сябрамі, хаця менавіта я старэйшы. Так, мы таксама прыглядзім за трусікамі. Ну, калі за вамі прыглядзяць парцючок і аблавушак, тады добра. Толькі вяртайцеся не позна. Мы вернемся рана, запэўніў парцючок. Я ўзяў вельмі мала ежы. Дзе звініць? Хто звініць? А, гэта яны коўзаюцца. Ну, за работу, сказаў парсючок. Дык мы пойдзем на вуліцу, пагуляем. Чаму? Тут прыемна і цёпла, з'ясцё што-небудзь. Але ў нас нічога няма. Мама забылася нам даць, мы пойдзем. Яшчэ чаго, сказаў парсючок. У нас столькі ежы, што хопіць для ўсіх і яшчэ застанецца. Гэта для вас?
А гэта для цябе, парсючок. Дасі рады? Аня гош! Цудоўнае надвор'е. Час вяртацца. Шкада, што дзень такі кароткі. Узімку дні заўсёды кароткія, затое летам, сказалі лялькі. Летам няма коўзання, адказаў мядзведзік. Парсючок, ты быў цудоўным выхавацелем. Да пабачэння. Што я хацеў сказаць? Ага, на сёння канец, во. Пакланіўся парсючок. Да пабачэння. Узімку ці ўлетку кожнае падарожжа будзе цудоўным, калі добра падрыхтавацца і калі ў яго едзе добрая кампанія выдатных сяброў. Дабранач. Час казаць дабранач, бо ўжо свеціць ветах. Дзеткі, зняць мядзведзяў, а мядзведзі